Ва ўсе часы абарона межаў айчыны была адной з самых адказных, цяжкіх і ганаровых задач, выконваць якую радзіма давярала лепшым сваім воінам. З гадамі служба ўдасканальваецца, паляпшаецца аснашчанасць. Тым не менш, базавыя каштоўнасці застаюцца ранейшымі – любіць сваю радзіму і добрасумленна несці службу. Былых пагранічнікаў не бывае. Старшы пагранатрада, выдатнік пагранічнай службы Рэспублікі Беларусь – гэта далёка не ўсе ўзнагароды Сергея Буракова. Служил я, призвался в 1975 году, служил на Украине в Одесском пограничном отраде, на заставе города Очаков. Знаете, конечно, гордость за зеленые фуражки и зеленые погоны. Вот. Когда призывали, конечно, мы никогда не выбирали, куда нас призовут. Призвали, и я доволен тем, что отдал родине, как говорится, 2 года в погранвойсках. Традыцыйна ва ўрачыстай абстаноўцы уручылі зялёныя берэты выхаванцам ваенна-патрыятычнага клуба. Гэта сімвал найбольш высокіх паказчыкаў па выніках іспыту. Таксама ваеннаслужачыя гомельскай пагранічнай групы ўсклалі кветкі да помніка пагранічнікам усіх пакаленняў.